Здароў. Як можна заўважыць, гэты дыалог будзе вельмі кароткі з-за таго, што я ніхуя не зарабіў, але, шчыра кажучы, у мяне ёсць экскюз, ніхуя не зарабіў. Я з-за таго, што звычайна асноўная праца над сваімі праектамі у мяне адбываецца ў выходныя, а на гэтыя выходныя я ездзіў да бацькоў. Таму ніхуя не зарабіў, але вось, спадзяюся, за гэты тыдзень зараблю, што будзе. А што ж было зроблена? Вось дадаўся хелсбар для героя. Плюс звярнуў увагу, што вось гэта сотка, гэта не проста плейсхолдер, гэта actually лічба вось адсюль. Напрыклад, калі я заменяю на десятку, перазапускаю, то мяне тут 10. Ахуеть тэхналогіі, да? І другая хуйнюшка, которую я перарабіў, а дакладней, которая у мяне дагэтуль у працэсе, гэта спаун маіх UI-ных элементаў. Як я ўжо дакладна неаднаразова скардзіўся, адна з самых вялікіх праблемаў Бэві гэта адсутнасць добрай працы з UI-ем. І вось таму, напрыклад, я для сябе вырашыў, што ок, я не буду выкарыстоўваць які-небудзь third-party UI. Я проста напишу невялічкі врапер свой над дэфолтным бэвіўскім, нават не UI-ем, а проста працы са спрайтамі. У мяне усе UI-ныя штукі будуць тупа спрайтамі, насамрэч. Ніякага UI-а, наху. І вось, уласна, прыклад, як я перапісваю гэтыя кнопкі. Мне не вельмі падабаецца гэта каляровая схема, тут хервасенька бачу, але, спадзяюся, зразумела, што адбываецца. Уласна, раней як было, я проста через растовыя канструктары ствараў элементы, і ўсё было добра. Але мяне вельмі бянтэжыла вот это абассаны дэфолт. І тое, што колькі яно ў выніку атрымоўваецца падобным да дэфолтнага бэвіўскага UI-а. І вось да мяне прыйшло зарыва проста. Я зразумеў і дадумаўся, што можна ж сапраўды зрабіць проста билдер-паттерн. Падчас монтажа да мяне прыйшло разуменне, што я нагарадзіў нейкую хуйню і увогуле не зразумела нахуя і што я зрабіў. Таму я хачу патлумачыць на прыкладзе. Вось тут я напісаў псеўдакоду, крышачку. Тут нейкі псеўдарэальны UI-ны магчымы фреймворк, kinda. То бок у нас ёсць батан, который мае свой позішн, у яго ёсць нейкі бэкграунд, могуць быць іконачкі, тэкста, размеры, і усе яны відавочна яшчэ імплементуюць default trait, который дазваляе ў канцы стварэння пісаць кропка default. Зразумела? Зразумела. І калі мы хочам, напрыклад, стварыць супер дэфолтную, супер простенькую галоўную менюшку, дзе ў нас проста будзе кнопачка place, іконачка і кнопачка quit, текстом написано, у нас атрымаецца ось такая хуйня. На цэлы экран одна суперпростая функцыя. Відавочна, гэта ўсё можна было б неяк папрыкальней прыдумаць, як рэалізаваць, але плюс-мінус вось так вось яно бы ўсё адно выглядала. То бок, зразумела, ўсё вельмі разнесена, вельмі шмат радкоў, ўсё цяжка чытаць, яшчэ пісаць гэта яшчэ цяжэй. А калі мы пераходзім, напрыклад, з білдерамі, то яно выглядае неяк вось так. То бок у нас просто кожны выклікае свой білдзіць, усіх усё добра, да, усё цудоўна, радкоў нашмат меней, як можна заўважыць, кода нашмат меней, усё вось так вот шчыльненька, добренька, цудоўненька, відавочна тут можна было адфарматаваць, але яно б ужо выглядала бы як срака, in my opinion. Да, і як можна заўважыць, тут розныя наладачкі ўжо ідуць, розныя кастомныя для кожнага штуки асобныя, которые не перасякаюцца, а часткі, которые перасякаюцца, усё ёсць, усё по-рознаму. То бок у гэтым прям суперскія перавагі паттерна Builder, што ён дазваляе і ствараць складаныя аб'екты, рабіць ім складаную ініцыялізацыю, канфігураваць іх рознымі шляхамі і пры гэтым не ствараць ахуеўша абасрацца аграменскага і складанага канструктара. Вось. Ну, на гэтым пакодзе ў мяне ўсё, гэта ўсё, што я зарабіў, але ёсць яшчэ малюнак. Файналі у прыбублі атрымалася дабрацца да малювання асетаў для дэкскейлера, і яна намалявала ось такі вось ахуенны дызайн карткі, ён ужо нарэзаны, kinda. Мне яго яшчэ трэба будзе імплементаваць у дэвлог, і вось у наступным дэвлогу ўжо абавязкова абяцаю, вось будзе з гэтая картка, а не тая хуйня, которая у мяне плейсхолдерная, а не вось гэтая вось хуйня. Ну, пэўна, на гэтым усё.